разам з тым свабодным светам тут ёсць большы доступ да наркотыкаў і меншая сістэма пакарання. Вот у мяне, як у маці, малююцца дзіўныя карцінкі, як так зрабіць, каб дзіцё яно туды не ўвайшло. Я буду гаварыць не як проста маці, альбо я ўжо бабуля. Я буду гаварыць як чалавек, які практычна, як я казала, 16 гадоў займаўся студэнтамі. Прыязджаюць дзеці, якія акунаюцца ў іншае асяроддзе, у якім шмат што дазволена, шмат што ёсць, і плюс у іх яшчэ і грошы ёсць. Але ведаеце, я вам скажу, што я не магу назваць ніводнага студэнта, які б скаціўся вось у такія праблемныя рэчы, як алкагалізм, альбо наркаманія, альбо яшчэ штосьці. Тая база, якую далі дома, яна спрацавала. Потым з гэтых вось спакусаў выпіць, закусіць, гэта часцей перакідвалася на спакусу магу паехаць у Берлін на выходныя, магу злётаць у Мілан. Яны проста адчулі вось у гэтым балансе, што ёсць выгоды, якія значна цікавей цёмнага свету.